Я зычу всем добрага ранку. Мы уже давно прачнуліся, а все для того, каб накіравацца ў чарговае фальклорнае падарожжа з мэтаю паказаць вам наших годных землякоў. Сёння атрымаем накірунак у бок Клічава. Далучайцеся, рушым разам наперад у мінулае. Праду я праду, спаданьки хочу. Я пойду я в коморочку, прикладу я головочку. Ой, ти не засну, ти не задрамлю. Ну а сёння мы прыпыняемся ў Клічаве, бо менавіта тут адшукалі, што занатаваць. Да таго ж я распавяду вам тое-сёе пра мінулае мястэчка. Свякрука іде, гаворак мяне, сонливая, драмливая, до работы лянивая, невестка моя, спит не выспится. Залмица иде, говора мяне, сонливая, драмливая, до работы лянивая, невестка наша, спит не выспится. Мамочка иде, дитя мое дорогое, пошло замуж молодое, детки обняли, спать и не дали. Детки обняли, спать и не дали. Андрей, вы готовы? Давайте начнем. Работаем. Месяц догорае, люлюшки, люли, месяц догорае. Мы зноўку збіраемся разам, каб вернуцца назад у часе, у момант падарожжа ў Клічаў. Найперш узгадаем каштоўны архаічны калядны абрад куры, пагукаем вясну і натуральна створым новае аздабленне для адной з даўнішніх песняў. Сёння з намі ў камандзе аранжыроўшчык Арцём Кондратюк і спявак Андрэй Хлястоў. Пра яго варта ўзгадаць асобна. Андрэй Хлястоў творчую кар'еру пачынаў у якасці саліста вакальна-інструментальнага ансамбля «Равеснік». З 1986 года у ВІА «Чырвоныя зоркі». З 92 по 94 саліст дзяржаўнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. Пэўны час працаваў у студыі «Сябры», апроч таго выступаў у дуэце з братам Аляксеем. Андрэй Хлястоў – лаўрэат і пераможца шматлікіх нацыянальных і міжнародных вакальных конкурсаў. Ай, куры, куры, не пейте рано, святый вечер. Ай, красно, красно, калина в лузе, святый вечер. Зазначу, унікальнаму абраду куры на Клічаўшчыне нададзены статус нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. У даўніну гэтыя самыя куры калядавалі выключна на стары Новы год, на Шчодрыка.
Праўда, у наш час юныя калядоўшчыкі, што адраджаюць абрад, не супраць хадзіць у куры цягам усіх святак ад Раства да хрышэння. Ай, красней, красней, девочка у мамки, святый вечер. По дворы ходила, весь двор красила, святый вечер. А в сени вошла, сени задяли, святый вечер. А в хату вошла, сваты стояли, святый вечер. Сваты стояли, девочку пытали, святый вечер. Першы пісьмовы ўспамін пра Клічаў як вёску Аршанскага павета датуецца 1592 годам. А ў 1738 ён узгадваецца як дзяржаўнае сяло, дзе маецца 20 гаспадарак у складзе Любашанскага стараства. Недзе праз 20 гадоў Клічаў набывае статус мястэчка. Усё таму, што колькасць гаспадарак павялічылася да 25. Ти ты, королевна, ти ты, паневна, святый вечер. Я не королевна, я и не паневна, святый вечер. Я жвачка, брачка, батька, водачка, святый вечер. Дякую, дзяўчаткі, ешце бліны. Дякую, моя мамка. Хай будет у тебя и в доме, и в хлебе, и в дворы, а прибыток и в скотине, и в семьи. Дякую вам вялікі. Ешце бліны. Як вы зразумелі, у куры хадзілі выключна дзеткі ўзростам ад 6 да 14 гадоў. Да іх прыходу зранку гаспадыні рыхтавалі пачастункі з печы. Абавязкова бліны, сала і хатнюю каўбасу. Але ў дом дзецям заходзіць нельга было, таму яны папросту грукаліся ў вокны ды дзверы, а спявалі стоячы на ганку. У нас тут спяваюць у адмысловай студыі гуказапісу. Туды ненадоўга і зазірнем. Попробуем что-нибудь вначале там помычать. Да, да. Перед Киевом. Там проигрыш этот с флейтой. Да, там вопросов-то нет особых. Пан по рынку ходить, паню побуджає. Люлюшки, люли, паню побуджає. Люлюшки, люли. Так, закончили первый куплет, переходим ко второму. Соника, Соника, выгляни в оконника, как нам стало темненько, весело гуляючи, весело играючи, песенки спеваючи, пусту хлеба держачи, а сырка лупаючи. Гой, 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 и булочки все из крыла
Гэтым разам мы знаёмімся з гісторыяй Клічава, дзе і знаходзімся. Напрыканцы 19 стагоддзя, дарэчы, існавалі аднайменнае сяло і мястэчка. У мястэчку Клічаў меліся народная вучэльня, царква Святой Троіцы, хлебазапасны магазин, ажно 4 крамы і млыны, натуральна, шынок. Да таго ж 2 разы на год, што даволі істотна, праводзіліся кірмашы. Побач з мястэчкам знаходзіўся фальварак Клічаў, уладанне графа Патоцкага. Самыя маленькія прыхільнікі фальклорнай спадчыны зладзілі для нас у Клічаве гуканне вясны. Таму што час прыйшоў, і нягледзячы на ўзрост, цяпло, сонейка ды птушак з выраю заклікалі настолькі пераканаўча, што мы, а цяпер і вы разам з намі, можам не сумнявацца. Вось-вось мы здолеем пагрэцца. А пакуль дадамо станоўчых тэмператур, дзякуючы аранжыроўшчыку Артёму Кондратюку і спеваку Андрэю Хлястову. Андрей, сейчас переходим на модуляцию. Перед модуляцией будет нота, ее бросать надо. Поехали. Дявочая краса на 100 рублів каса. Люлюшки-люли, по 100 рублей каса. Хорошо. Давайте еще дубль. Для массовости. Ну, давай попробуем.
Цягам 10 гадоў, пачынаючы з 1904-го, у Клічаве працаваў шклозавод, на якім выраблялі бутэлькі, хімічны, аптэчны і парцалянавы посуд. У савецкія часы, дакладней у 1924-м, Клічаў стаў цэнтрам раёна Бабруйскай акругі. 27 верасня 1938 года паселішча набыло афіцыйны статус пасёлка гарадскога тыпу. Падчас Вялікай Айчыннай вайны ў чэрвені 1942 года непадалёк ад Клічава літаральна за 10 дзён быў створаны першы ў Беларусі партызанскі аэрадром. Ходила Маруся в зеленым саду, ходила и рвала зеленую траву, ходила и рвала зеленую траву, ходила и рвала, засохнет трава, не смейся, мой милый, что я сирота, не смейся, мой милый, что я сирота, не смейся, мой милый, что я сирота. Прийшов би ти в свати, а я б не пішла. Прийшов би ти в свати, а я б не пішла. Не думай, Маруся, в свати не пойду, поеду в Россию, другую найду. Поеду в Россию, другую найду. Приехал в России, открыл ворота, навстречу выходит ему сирота. Навстречу выходит ему сирота. Навстречу выходит заплаканная, поличанку видно засватанная. Народная песня, тут повторяется везде. Про девочку красу, лёлюшки, лёля, про девочку красу. Лёлюшки, лёле, про девочу красу. Лёлюшки, лёле, про девочку красу. Вот уже хорошо. Ну, давайте последний. Вось так мы сёння супольна крыху і ў зіму завіталі і пагукалі вясну. За гэты час даволі вядомая ў пэўным асяродку і вельмі папулярная песня «Месяц дагарае» атрымала новы голас і музычнае аздабленне. Слухаем яе ў выкананні Андрэя Хлястова і сустракаемся наступным разам. Праз тыдзень працягнем ля даўнішняй лошадскай сядзібы вясну гукаць. Завітвайце, буду чакаць. Месяц догорае, месяц догорае, лёлюшки, лёли, месяц догорае. Пане по рынку ходить, паню побуждає, лёлюшки, лёли, паню побуждає. Что в Киеве звонять, на рынку говорять, лёлюшки, лёли, на рынку говорять. Говорить, говорить.
месяц догорає, месяц догорає, люлюшки, люлі, месяц догорає. Пан по ринку ходить, паню побуджає, люлюшки, люлі, паню побуджає, люлюшки, люлі, паню побуджає. Що в Києві дзвонять на ринку,